Прывітанне, мае даражэнькія сябры, прывітанне, мае шаноўныя. Мы сёння пачынаем зноўку чарговую серыю ў нашых палётах па светавой мапе. Пад мінулым відэа з'явіўся адзін каментар ад паважанага чалавека, якому нельга адмаўляць, які папрасіў мяне злётаць у адное месца на тэрыторыі Беларусі, што мы сёння і зробім. Так, самалёт той самы, добра. Мы ляцім. Што ж гэта за месца, запытаецеся вы? Я вам адкажу пакуль што коратка. Мы паляцім на ўсход. Гэта будзе недалёка ад мяжы з Расіяй. Магчыма, гэтаму чалавеку гэтае месца чымсьці дорага, але да гэтага месца ў мяне ёсць сваё стаўленне. Вось, якое я буду вам агучваць карацей. Стартуем, як кажуць, у адным з ролікаў, правда? Арыентавацца пакуль што мы будзем па GPS-у. Зараз толькі мы хуткасць набяром. Ёсць адрыў, паляцелі. Так. Я хочу адразу пераключыцца. Калі што, мы ляцім на ўсю хуткасць, якая нам магчыма на дадзены момант, уже потым мы зменшым хуткасць каля непасрэдна гэтага гораду, куды мы ляцім сёння. Добра, 1500, паварот. І ляцім на ўсход. Такім чынам, мы зараз будзем ляцець над шашою, як і ў мінулы раз. Бо інакш я не далячу. Прабачце, мае мажлівасці тут абмежавання надта моцна. Дарэчы, яшчэ не распавядаў вам, вось, але Беларусь знаходзіцца на 400 футах над узроўнем мора, то бок ад той, як гэта мовіць, у мінулым відэа гэта заўважылі, я спадзяюся, калі гэта камусьці было цікава, то той заўважыў, што калі мы селі, там было 400 футаў. Што гэта азначае? Гэта азначае, што высота, на якой мы ляцім, трэба зменшаць на 400. То бок, калі зараз мы ляцім на 2160, не 400, гэта 1700 футаў, то бок гэта каля 600 метраў рэальнай высоты. Вышыні, прабачце. Вось, я спадзяюся, я не заблукаю. Тут мы зараз ляцім над нейкай даволі малой дарогаю. Так, і я, гледзячы на мапу, у мяне мапа адкрыта на іншым экране. Нам усё ж такі трэба ўзяцца лявей. Першы горад, які сустрэнецца нам на нашым шляху, гэта будзе горад Барысаў. Як я вам казаў, ляцім мы на ўсход, па вось гэтай шашы Смалявічы, Барысаў, Талачын, і потым будзе наш горад, наша мэта. У мяне з гэтай часткай Беларусі звязаны не самыя лепшыя эмоцыі, не самыя лепшыя ўспаміны, таму што я быў тут не так ужо і часта, вось, але заўсёды гэта было, ну, так бы мовіць, не заўсёды весела. Давайте шчыра казаць. З чым гэта звязана, я не ведаю. Магчыма, проста з-за таго, што ёсць нейкая розніца паміж заходняй часткай Беларусі, нейкая ментальная, так, ці згаданая, гадаваная гэтая розніца, ці не ведаю.
Але ёсць адрозненне гэта. Я лічу, што яно з'явілася гэта адрозненне праз гістарычныя падзеі. Па-першае, даволі невялікі час усходняя частка Беларусі была аддзелена ад заходняй. Па мяжы Менск, па вертыкальнай даволі мяжы. Так, гэта адбылося падчас сканчэння Першай светавой вайны і да пачатку Другой светавой вайны, пакуль Сталін разам з Гітлерам не падзялілі Еўропу і свае сферы уплыву на гэтыя часткі. Так, мы трошкі паўночней ідзем, мне падаецца. Вось недзе тут павінна быць ужо дарога. Калі што, мы шукаем, як я казаў, Смалявічча. Але пакуль яе няма. Магчыма, вось гэтая дарога, это тое, што я шукаю, і яна пакуль вельмі падобная. Так? Таму мы па ёй і паляцім. Вось. Так, карацей, вось гэтыя 30 гадоў міжваеннага перыяду, яны, на мой погляд, даволі моцна паўплывалі на розніцу паміж заходняй часткай Беларусі і яе ўсходняй часткай. Чаму? Таму што савецкая ўлада насамрэч ніколі не любіла беларусаў. Вось, і пасля паражэння расійскай імперыі ў Першай светавой вайне Беларусь спрабавала аддзяліцца. Было ўтворана Беларуская нацыянальная рэспубліка, коротка БНР. Горад Барысаў, аэрапорт. Ну, мы добра ляцім. Калі мы каля Барысава, то мы добра ляцім. Туды ляцім, куды я і хачу. Будзем трымаць вось гэтую вышыню. Вось, і паціханьку, палегеньку, як кажуць, у суседняй краіне мы дабяромся, куды мы і хацелі. Вось. Не любілі. Таму адбыўся захоп даволі гвалтоўны. Вось, амаль адразу, як толькі стала вядома, па-першае, яны разагналі як мінімум 2 з'езды. Другі быў ужо апошні з'езд Рада БНР. І, калі не памыляюся, 90% чальцоў гэтай Рады БНР былі адразу знішчаны, то бок расстраляныя. Вось, над заходняй Беларусю панавала Польшча ў той час. Вось, а над усходняй савецкая ўлада. І за гэтыя 30 гадоў гэта зрабіла свой адбітак вельмі моцны. Аб гэтым нават пісаў мой любімы аўтар беларускі, пісьменнік Караткевіч. Напрыклад, была такая з'ява, калі... Што гэта злева такое? Ляха, не бачу. Аб гэтым пісаў Караткевіч, калі ўзгадваў адукацыйныя нейкія моманты, і вось у міжваенны перыяд адзін з яго знаёмых, ён хацеў... Так, гэта... Гора, што? Не разумею, гэта нейкая вёска, Гора. Я на мапе, калі што, яе не бачу. Но мы нібы ажно на поўнач ляцім, тыпу як на Лагойск. Сетка рэк. Вадасховішчы нейкія. Чаму гэта не падпісана? Вёска. Я бачу тут нейкія вадасховішчы, гэтак далей. Іх, напэўна, трэба пакідаць з левага боку ад сябе. А дзе сам Барысаў? Карацей, працягнем. Ягоны знаёмы, калі вырашыў паступаць ва ўніверсітэт беларускі і на факультэт беларускай мовы,
ягоная маці яго запаніла. Гэты выпадак ён напісаў у сваім рамане, дзе маці яго спрабавала запыніць ад гэтага, таму што матывацыя ў яе была адная, каб сын выжыў, і адзінае, каб гэта здзейснілася, гэта не ісці па нацыянальнай сцежцы. У яе разуменні гэтага, што гэта так было. І яна Неманіцкі сельскі савет. Чакайце, я зноў адвярну сваю ўвагу. Каб знайсці гэтую Неманіцу. Лошыца. Лошыца больш знаёмае нешта. Толькі знайсці на мапе засталося яе. Так, дзе ж гэтая лошадь? Чакайце. Халера яго ведае, я не бачу на гэтай мапе нічога такога. Лошыца знаёмае мястэчка, але я не разумею, дзе яно на мапе знаходзіцца. Зноўку ж паўтаруся, усход Беларусі гэта для мяне трошкі інароднае. Карацей. Чаму яна так казала? Таму што былі рэпрэсіі, таму што беларускі народ, як і эліту, як і інтэлігенцыю адразу пачалі рэпрэсаваць. Каб пасля захопу улады ў Беларусі і адмены Беларускай Народнай Рэспублікі, адзінае, што маглі зрабіць бальшавікі, гэта паабяцаць людзям уладу. Памятаю, улада для народа, вось народ гэта і ёсць улада. Карацей, і там была такі вельмі маленечкі перыяд беларусізацыі, калі дазволілі печатаць, друкаваць газеты і кніжкі ў вялікай колькасці на беларускай мове. Але гэта цягнулася ўсяго там 10 гадоў, мабыць, можа менш. Пасля гэтага ўсіх дзеячоў культурных проста-напроста закатавалі. Вось, і у Беларусі ёсць адметная дата, якая называецца «Ноч расстраляных паэтаў». Гэта акурат такі пра гэтыя падзеі, пра адзін этап з цэлага шэрагу гэтых падзеяў, калі за адную ноч было расстраляна велізарная, на мой погляд, колькасць пісьменнікаў, паэтаў, культурных дзеячоў, нават настаўнікаў беларускай мовы, прафесароў і мноства каго яшчэ. Пакуль панавала на ўсходзе Беларусі савецкая ўлада, знішчаліся, як вы ведаеце, цэрквы, касцёлы ў першую чаргу. Вось, таму на ўсходзе Беларусі не засталося амаль помнікаў архітэктурных, каб узгадаць людзям, што яны не з'яўляюцца часткай такой жа моцнай братэрскай часткай расейскага народу. Беларусы маюць даволі крупкі. Таксама чуў пра гэты горад, але дзе яно? Вуліца Усяж, Кастрычніцкі, Зарэчча.
Так, мне падаецца, я знайшоў гэтую шашу, па якой мы ляцім, але я не бачу яшчэ... Бачу на ёй толькі Майск. Ну ляцім, працягваем ляцець. Тут іншай няма. Тут гэтая павінна быць. Добра, вяртаемся да нашага аповеду. Вось. І такім чынам, мне падаецца, калі вы добра разумееце, што заходняя Беларусь, яна была ў больш дэмакратычных умовах ажно на 30 гадоў, а гэта паўтары пакалення чалавека, так? Ну, як мінімум адное пакаленне. Вось. І стаўленне да сваёй гісторыі, вось гэтая традыцыйнасць нейкая беларуская, яна захавалася больш у заходняй яе частцы. Вось. Я не кажу пра тое, што недзе там у глыбіні, у вёсцы і гэтак далей. Такога традыцыйнасці няма ва ўсходзе, не, гэта ўсё ёсць, але з-за рэпрэсіяў, якія панавалі тут адное пакаленне, самі разумееце, ўсё занадта моцна было адшліфована, стэрылізавана, каб, не дай Бог, беларусы усходнія выказвалі нейкі моцны ўжо пратэст супраць савецкай улады, ну, то бок былі надалей пад расейшчыны. Трэба згадаць, што ўсё ж такі не ўсім спадабалася гэта ўсё. Там самае такое было, ведаеце, паўстанне яскравае, гэта ў Слуцку, калі частка ваенізаванага насельніцтва, так, то бок тых людзей, якія былі ўдзельнікамі арміі краёвай польскай, вось, у асноўным, але я магу мыліцца, калі што, яны паўсталі супраць савецкай улады. Гэта на сённяшні момант завецца слуцкім узброеным чынам. Дзіўна, чаму я не сустракаю гарадоў? А дзе Барысаўскі на мапе маёй, якую я разглядаю на другім экране? Барысаўскі аэрапорт. Яго таксама няма, канешне. Вёска не падпісаная. Вось тут нейкі лесасека нейкая, незразумелая. Карацей, усход Беларусі ў маёй галаве звязаны больш з рэпрэсіямі. Калі па лічбах прайсціся, гэта з таго, што я сваім дылетанцкім розумам знайшоў сам у адкрытых крыніцах, калі гэта было мне цікава, а гэта адбылося каля 15-20 год таму. Што ж тут было за гэтыя 30 год страшэннага такога? Па-першае, засталося на тэрыторыя, якую захапілі бальшавікі, яна улічвала ў сябе прыкладна 6 мільёнаў чалавек. З гэтых 6 мільёнаў чалавек за 30 гадоў было рэпрэсавана амаль мільён. Што з імі рабілі? Канешне, гэта лагеры, праца ў лагерах, але была таксама рэалізаваная палітыка асіміляцыі, дзе вывозіліся людзі вёскамі. 200-300 двароў усіх аднім махам перавозілі на Дальні ўсход, а на іх месца, а часам і нічога не рабілі больш, проста ў запусценні аказвалася вёска. На іх месца прывозілі расейцаў, расійскіх аграрыяў, так можна казаць, так, ну, якія толькі што былі, калі, ну, там, 20 год таму, калі што былі крепостнымі, так, калі так можна мовіць. Вось там вялікі горад, і, падаецца, мне гэта павінна быць Смалевічы. Праўда, не? Калі ласка, скажы, што гэта Смалевічы. Как мне нават падобна, я б сказаў. Смалевічы ці не? Не. Райцы. Што? Так. Райцы. Боже, ну что за райцы?
Я нават не чуў такі горад ці мястэчка. А дзе лясы? Што тут здарылася вось на гэтай тэрыторыі? Дзе ўсе лясы? А скуль бярэцца такая жудасная... О, Талочин. Пабачце, Талачин. Талачин. Мы так далёка ўжо. А, ёб твою, як мы хутка праляцелі. Боже ж. Талачин. Усё, я зразумеў, гэта М1. Вось шаша, па якой мы ляцім, гэта М1. Давайте хуценька. Талачин, калі што, гэта вельмі цікавы горад. Быў пабудаваны яшчэ ў 15 стагоддзі. Не самы старажытны, але ўсё ж такі вельмі цікавы. Ёсць некалькі тэорыяў, як ён узнік. Але хіба што мне больш падабаецца тая, якая адпавядае на патрэбу 15 стагоддзя. Калісьці там быў вялікі кірмаш, дзе сыходзіліся людзі з Воршы, Менску, Барысава і гэтак далей. Ну і па-славянску такія месцы называліся Талачэя. Адсюль і пайшло, мне падаецца, назва Талачин. Вось, што тычыцца па Барысаву, якім мы праляцелі, халера яго ведае калі і як хутка, то Барысаў я быў некалькі разоў, але на сённяшні дзень гэта нейкі такі дэпрэсіўны горад. Вось, ён даволі старажытны, адзін з самых старажытных усё ж такі ў Беларусі, як і Орша, куды мы, калі што, і ляцім з вамі. Вось, ён таксама паходзіць з 11 стагоддзя. Ну, першы раз узгадваецца ў летапісах, але ў адрозненне ад Оршы няма ніякіх звестак, ці ён быў раней ці не. Вось, магчыма так. Ну, карацей, маё асабістае стаўленне да Барысава не вельмі пазітыўнае, таму што колькі б я там не быў разоў, усё ж такі складваецца даволі негатыўная, няхай так будзе, ўсё ж такі негатыўная эмоцыя. Магчыма, гэта звязана з турмой, якая была пабудаваная калісьці там савецкай уладай. Вельмі вялікая тэрыторыя, вельмі вялікая колькасць людзей там асядае з гэтай турмы, і таму, магчыма, людзі там такія даволі жорсткія, можна так сказаць, ну і дэпрэсіўныя, што ж тут па-іншаму я б не сказаў. Але гэта выключна маё стаўленне. Гэта мой досвед. Тут не звяртайце на гэта ўвагу ні в якім разе. Магчыма, у вас ёсць іншы досвед, і калі так, то калі ласачка, падзяліцеся. Вось. Карацей, я вярнуся да рэпрэсіяў, якія адбываліся ў усходняй частцы Беларусі, дзе знік амаль што 1 мільён чалавекаў. Калі я добра памятаю, гэта лічба дакладна склалася ў 978 тысяч. Вось, чаму такая вялікая? Таму што спачатку, калі вы ўваб'еце ў пошук, як гэта я рабіў у свой час, колькі ж беларусаў было рэпрэсавана з тэрыторыі Беларусі, вы знойдзеце лічбу там 230 тысяч чалавек. Гэта не адпавядае рэальнасці. Чаму? Таму што ёсць досвед, ёсць практыка з 18 стагоддзя, на пачатку 19 стагоддзя, калі Расійская імперыя рабіла перапіс насельніцтва на нашых тэрыторыях беларускіх сённяшніх. І яны проста пазначалі частку насельніцтва беларусамі, вельмі малую частку. Усіх, хто былі старай рускай веры, то бок старай праваслаўнай веры, яны апазначалі як расейцаў, рускіх. Вось, каталікоў, канешне ж, запісалі палякамі, кагосьці нават запісалі літоўцамі, і вось дробязь нейкую запісалі беларусамі. І вось гэтую дробязь праз 100 гадоў бальшавікі рэпрэсавалі.
І яны зрабілі тым самым чынам. Яны запісалі беларусаў 230 тысяч, але курва забыліся, што на тэрыторыі Беларусі існавала агромністая частка насельніцтва, якая сабе атаясамлівала як габрэяў, палякі, літоўцы. І калі вы проста пачнеце шукаць, а колькі ж чалавек было вывезена з Беларусі, рэпрэсавана розных нацыяў. Вось гэтая лічба і складзецца ў вас, як і ў мяне калісьці, ў 978 тысяч чалавек. І гэта толькі з адкрытых крыніц. Толькі тыя, на публікацыю якіх далі дазвол улады Расіі ці Беларусі. А як вы ведаеце, архівы КДБ ўсё яшчэ заархіраванае і сакрэтнае. Таму ўсёй праўды мы яшчэ не ведаем. І прадстаўце, што з 6 мільёнаў амаль мільён чалавек вывезлі, а гэта азначае кожны пяты. А адсюль вось гэтая паводзіна, што маці заступалася за свайго сына і казала яму не ісці вывучаць беларускую мову, літаратуру, бо яго заб'юць. Пасапраўды, меліся ўсе шансы, што яго проста рэпрэсуюць. Ён гэту маці, канешне, не паслухаў, а потым пачалася ўжо і другая сусветная вайна. Вось. І такім чынам у Владзіміра Караткевіча быў сябра, якому ён распавёў гісторыю свайго жыцця. Але мы гэта ўжо ведаем як гістарычную рэмарку, можна так бы мовіць. Межава, Талачын, Барань там павінна быць каля Ворша з правага боку. Калі што, нам трэба пазіраць у правы бок і шукаць вялікае места. Пішчалова. Андреевщина, Троханова. Мне падаецца, мы ўжо павінны былі быць высокая. Высокая злева, правда. Высокая злева. Все, мы знайшлі. Мы ўжо наблізіліся да Оршы ці Воршы. У тых мясцінах, дзе я атрымліваў сваю беларускую адукацыю, гэта Орша. Ну, але ўсё ж такі везде, паўсюль яна была запісана як Орша. Орша гістарычна мне вельмі падабаецца, але сёння, канешне, гэта усход Беларусі дэпрэсіўны. Вось, на мой погляд, гістарычна гэта супер месца для Беларусі. Чаму? Таму што, па-першае, гэта адзін са старажытнейшых гарадоў. Гэты горад прымаў удзел ва ўсіх войнах Великага княства Літоўскага, не з Расіяй, прабачце, з Масковіяй. Андреевшчына, вось яна вёсачка. Добра, мы ляцім у правільным накірунку. Вось яна справа Орша. Што тычыцца гісторыі, паўтаруся, яна ўдзельнічала ва ўсіх войнах. Калі што, на мой погляд, Прыдняпроўе. Бачыце, у нас таксама сваё Прыдняпроўе маецца, не толькі ў Малдове. Чаму? Ну, таму што, па-першае, вось там, вось бачыце, гэтыя вёскі, і хіба што вось там зараз крылом сваім левым пакажу, ўжо Расія. Яна знаходзіцца на сённяшняй мяжы з Расіяй. І з'яўляецца вельмі важным вузлом на шляху транспарту з Менску ў Смаленск, напрыклад. Вось. І таксама тут ёсць чыгунка вельмі моцная, моцная ў сэнсе вельмі буйная. Чыгуначныя шляхі, якія звязваюць Беларусь з Расіяй і Украінай разам. То бок тут ідуць гэтыя чыгуначныя шляхі на поўдзень і на поўнач адначасова. Такі вось велічэзны чыгуначны вузел. Дарэчы, наколькі я разумею, на сённяшні дзень гэты горад абавязаны сваёй буйнасцю менавіта з гэтым транспартным вузлам. Што ж да гісторыі? Неаднойчы расейцы, маскоўцы, маскавіты у той час разбуралі яго. Падчас
давайте так, яны называюцца руска-літоўскія, а гэта неправільна, маскоўска-літоўскія войскі, войнамі, якія адбываліся ў пачатку 16 стагоддзя, маскавіты знішчылі яго на 2/3, разумееце, то бок было больш за 300 дамоў у Воршы, а пасля гэтай вайны яны пакінулі, ці можна, калі можна так казаць, аб гэтым толькі 120 дамоў. То бок, на мой погляд, увогуле, самыя крывавыя войны ў гісторыі Беларусі, яны былі звязаныя менавіта з Расіяй. Мы, калі што, маем вялікую спадчыну, бо ВКЛ гэта самая буйная дзяржава Еўропы ў свой час, і безумоўна на яе пазіралі з усіх бакоў. І ваявала яна з усімі, з Лівонскім ордэнам, вось, і нават са Швецыяй былі выпадкі, з манголамі былі выпадкі, карацей, куды не зірні, паўсюль былі тыя, хто хацеў бы пашкодзіць, адарваць кусок і гэтак далей. А вось гэта, я так разумею, чыгуначныя шляхі. Бачыце, гэтыя на поўдзень, гэтыя на захад, гэтыя на ўсход. Вось, і што тычыцца Воршы. Але аднаўлялі, ВКЛ аднаўляла. ВКЛ аднаўляла гэты горад неаднаразова. Я ў сваім жыцці быў толькі малым тут, я яго не памятаю, але ўражанне таксама ў мяне не самае лепшае. Ад яго засталіся. Назоў падходзіць вельмі цікавая, дарэчы, гісторыя, адкуль пайшла Ворша, адкуль узяўся гэты назоў. І кажуць, што вось гэта з-за вось гэтай маленькай рэчкі. Але ёсць вельмі цікавая цікавостка, прабачце за гэтую тавталогію. Але Ворша, з'яўляючыся з аднаго боку адным з самых старых гарадоў нашай зямлі, беларускай, адначасова з гэтым мае назоў, які паходзіць з фіна-угорскіх плямён. У другім-трэцім тысячагоддзі да нашай эры, якія распаўсюджаны былі вось на гэтых тэрыторыях паўночнай Беларусі, на ўсход ад Беларусі трошачкі, так? То бок ёсць, магчыма, ёсць падставы лічыць Оршу з адным з самых старажытных гарадоў Беларусі менавіта з таго, што назоў яе паходзіць яшчэ з дагістарычнай эпохі. Я прыгадаю другое, трэцяе тысячагоддзе да нашай эры. То бок у гэтых плямёнаў гэтае слова даволі папулярнае, і тыя самыя мясціны, мястэчкі, так, гарадкі, вёскі з назовам Орша ёсць і на тэрыторыі Расіі, і на тэрыторыі Фінляндыі. То бок не абы што. Майце гэта на ўвазе. Працей жывіце з гэтым. Вось. Вось такая вось у нас даволі хуценькая подорож адбылася. Горад, як бачыце, сёння невялічкі, даволі невялікі многапавярховы раён, але чалавеку, які гэта замовіў, імя якога вы знойдзеце у тытуле да гэтага відэа, а таксама на ягоны канал вы знойдзеце спасылку ў апісанні да гэтага відэа. Я спадзяюся, ён будзе задаволены. Новасёлкі вельмі папулярныя, калі што назва ў Беларусі. Усце. Ну што ж, спрабуем сядаць. Запавольваемся.
Дацягнем ці не? Я колы не выпустил. Я забыўся. Але мы сели. Е-бой. Вяртаемся ў кабіну. Карацей, мне падаецца, гэтая спроба атрымалася паспяховай. Як не круці. Мы ж селі, правда? Ну што ж, дзякую вам вялікі за прагляд. Спадзяюся, гэты кароткі экскурс па ўсходу Беларусі вам спадабаўся. Калі так, то падабаечкі ўгару. Вось, падпісачкі таксама афармляйце. За гэта вам вялікае дзякую. І як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Да пабачэння ў наступным відэа. Пакуль.